Для мяне святарства гэта вялікі выраз Божай любові, якую Бог аказвае для нас, кожнаму з нас. Для меня сапраўды таки великая таямница, что чему он меня выбрал, але сапраўды это великий дар, який, скажем, я вельмі шаную. Гэты дар мне дадзены для таго, каб не папросту для мяне, але каб я мог служыць. Маё святарства гэта таксама пэўнае сведчанне дзейнасці Бога ў гэтым свеце. Зноў жа я толькі прылада, а карыстаецца гэтай прыладай сам Бог. Святар сёння ў 21 стагоддзі гэта той, які ідзе за сённяшнім часам, таксама разам ідзе з моладдзю, які таксама мае гэтыя сацыяльныя сеткі. Таксама вельмі важна, каб умець карыстацца гэтымі сацыяльнымі сеткамі, бо моладзь сёння да касцёла не вельмі цягнецца, не вельмі ідзе, але вось менавіта праз сродкі масавай інфармацыі можна яксьці паўплываць на сённяшнюю моладзь. Но передусім першага стагоддзя ці іншага ці 21 стагоддзя святар павінен быць передусім, на мою думку, павінен быць святым чалавекам. Павінен быць чалавекам малітвы, не забываецца о тым, што без малітвы, без контакта з Панам Богом святар не зможа нічога зрабіць. Здаецца, што святар 21 стагоддзя это перш за ўсё чалавек, які закармлены ў Хрысце. А потым ужо, канешне, трэба чытаць знакі сённяшняга часу, свету і старацца зразумець чалавека, каб менавіта даць яму тое, што найбольш патрабуе. Даць, канешне, Евангелие, даць Ісуса Хрыста, але ў такі спосаб, каб чалавек гэта мог прыняць. І святар ці ў 21 стагоддзі, ці ў 18 ці яшчэ раней, это ўсё ж такі святар, і таму ў першую чаргу ён павінен адпавядаць той эпохі, якой знаходзіцца, быць людскім, быць блізка людзей, каб выконваць заданне такім чынам, каб перш памагаць людзям у той канкрэтнай сітуацыі, сустракацца з Богам і адчуваць упэўненасць у жыцці. Ёсць такая лацінская прыказка «nec temere, nec timide». Без страху, а таксама без пыхі, з пакораю. Разважайце свае пакліканне на малітве. Калі яно будзе закаранёны, ваш выбар будзе закаранёны ў малітве.
то гэта будзе добры выбар. Ніхто не сказаў, што сёння вельмі лёгка выбраць свой голас паклікання, будь гэта ў святарстве ці ў свецкім жыцці, але варта прыслухацца да голасу Бога і пайсці за Христом, не баяцца. У першую чергу, каб адчынілі сваё сэрца і не вагаліся, і каб сапраўды рабілі крокі в гэтым напрамку, не баяліся пайсці за Ісусом Христом. Варта, каб памятаць пра тое, што гэта на святарства не трэба заслугоўваць, але трэба быць дастаткова сумленным, каб адказваць на прапанову Бога, каб пераканацца ў тым, што гэта сапраўды прапанова ад Бога для нас, ну і быць старанным у яе рэалізаванні.